Акно ў неба. Сімволіка абразоў. Перад намі яшчэ вельмі цікавы абраз. Ён паходзіць з касцёла Задорожжа. Гэта абраз 18 стагоддзя, дзе прадстаўлены святы Юзаф і дзіцятка Езус. Абраз па свайму выкананню, па твару святого Юзафа, асабліва таксама па дзіцячаму твару Езуса, указвае на асаблівую пашчоту. То есть яна чытаецца, яна уздзейнічае на чалавека, які прыйшоў да гэтага абразу. І што важна, акрамя пашчоты, які перадае сам абраз, конечно, скажем, эмацыйна, на што важна звярнуць увагу. Ну, па-першае, гэта, конечно, што Юзаф прадстаўлены сівым. Гэта ўсё ж такі апакрыфічнае такое уяўленне аб святым Юзафе, што ён быў старого ўзросту, стары Юзаф, спяваюць у песнях, і стары Юзаф таксама. Ну, гэта, конечно, апакрыфічнае уяўленне пра святога Юзафа. Ці сапраўды гэта было так, нам невядома. Ведаем, што святы Юзаф толькі, калі ўжо Езус Христос распачаў сваю публічную дзейнасць, Юзафа ўжо не было, ён ўжо памёр. Ну, але тут якраз тыя гады, калі Езус патрабаваў апекі ад святого Юзафа, а святы Юзаф выконваў Божую волю, якая часцей за ўсё яму праяўлялася ў снах, што ён павінен рабіць, і ён, маўклівы святы, пра гэту святасць гаворыць нім, які знаходзіцца над галавой святого Юзафа на гэтым абразе. Ён старанна, верна, паслухмяна выконваў Божую волю. З такіх дэталей, асабліва з каларыстыкі абразу, мы можам прачытаць, чым жа займаўся святы Юзаф і якія галоўныя рысы гэтага святого. Вось звярніце ўвагу, вось тут ёсць частка плашча святога Юзафа, таксама наверсе, на яго плячы звісае плашч, які колеру охры, ці, скажем, карычневыя адценні гэтага плашчу, якія паказваюць на тое, што гэты святы, канкрэтна святы Юзаф, быў вельмі прыземленым чалавекам. Паказваюць тленнасць чалавечую, паказваюць блізкасць да зямлі і асаблівую пакорлівасць. Карычневы колер у абразах заўсёды кажа пра асаблівую пакорлівасць таго святога, які ці апрануты ў плашч, як святы Юзаф, ці апрануты ў габіт, як святы Францішак, напрыклад. Пакорлівасць, прыземленасць, суаднясенне з зямлёй, суаднясенне, скажем, з рэчаіснасцю тут, якая у нашай штодзённасці праяўляецца, з нашай штодзённай працы, з нашымі штодзённымі абавязкамі, якія святы Юзаф выконваў дасканала. А вось там, глядзіце, ніжняя частка, там што? Таксама карычневы. Не, вось гэта было подушка. Подушечка. А, подушечка? Выпісана просто так. Гэта подушечка, там што сіні колер, это нябёсы, мы уже разважалі на прыкладзе разумаці адкрытасць да Божого валадарства, да гледача, чысціня, якая адносіцца да дзіцятка Езуса, нябёсы, чысціня ў спалучэнні з гэтым карычневым колерам плашчу святого Юзафа, спалучэння нябеснага і зямнога нашай штодзённасці, спалучэння нябесных мэтаў, скажем, задання ці наклікання да нябеснага валадарства і зямнога, што праяўляецца карычневым колерам. Ведаеце, можна, вы пішаце зараз, так? Так, вы можаце таксама звярнуць увагу яшчэ на чорны, не карычневы, а на чорны фон. Ён з'яўляецца часам у абразах, гэта вялікая рэдкасць, таму што чорны фон заўсёды паказвае цемру, грэх, скажем, гібельнага чалавеча. Это цёмны фон, ці чорны колер, калі ён адкрыты, явно адкрыты колер, то гэта будзе на абразе. На абразе можна чытаць, што гэта рэаліі, якія пагрозлівыя для душы чалавека. І на першым плане пашчота святы Юзаф, дзіцятка Езус, які перакрывае гэтую пагрозу для чалавечай душы, для чалавечага жыцця, перакрывае, канечне, дзіцятка Езус і святы, які дзіцятка трымае
на своих руках. Вельмі пригожий. Пригожий? Відбувається так. Окно у небо. Символика образов.